Прыгожа квітнее і стварае своеасаблівую утульнасць. Так пакуль лічаць многія. І назва гэтай расліны – канадскі сумнік. Сустрэць яго сёння можна амаль паўсюдна. Ад пакінутых дач да прысадзібных участкаў і аздаблення клумб ля адміністрацыйных пабудоў. Але пакуль мала хто ведае, што гэтая прыгожа на першы погляд расліна з'яўляецца так званым інвазійным відам і не такая ўжо і бясшкодная, як можа здавацца на першы погляд. В настоящий момент возникла новая проблема. Это золотарник канадский, вот где мы сейчас и находимся. В принципе, это территория бывших огородов пенсионеров, которая находится на улице Радужной. И получается так, что в свое время пенсионеры использовали данное растение как декоративное растение для украшения, скажем, своего огорода. После бесконтрольности, когда эти участки заброшены, вот мы видим картину. То есть растение начинает угнетать другие виды растений и вытеснять их. Як высветлілі вучоныя, у канадскага сумніка ў нашым рэгіёне няма ворагаў ні сярод раслін, ні сярод насякомых і траваядучых жывёл. Кожны куст сумніка вырошчвае да 100 000 сямян, усхожасць якіх дасягае амаль 100%. Карані расліны выпрацоўваюць так званыя інгібітары – рэчывы, якія падаўляюць рост іншых раслін. Вось вам і прыгожая расліна – канадскі сумнік. Калі з іншымі інвазійнымі відамі баршавіком Сасноўска барацьба вядзецца ўжо даўно і быццам бы паспяхова, то з сумнікам канадскім толькі пачынаецца. Необходимо, во-первых, не использовать, как я сказал, как декоративное растение, то есть не высаживать в огородах, где-то какие-то административные здания, не озеленять этим растением. Второе, производить выкашивание и обрабатывать гербицидами. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».